Шмат весці дзіўных, збылых прыгод. Хоць гэтых весці ўжо нямала, у непамяць скінуў сам народ. Няхай той час, што згінуць мусіць у неспрасветнай века мгле для беспрыпыннай Беларусі, хоць толькі ў песні ажыве, пачнём, някратаны, паданні, сачыць пад бацькаўскай страхой, шукаць ад рання і да рання, а толькі хай шукае свой. Дзеці славы і дзеці бяды, беларускія гарады. Менск. Віцебск. Полацк, Ірша. Аблятае стагоддзе іржа. Невядома, знікае, як сон. Зноў стаю каля вашых акон. Працуе, шуміць, месіць цеста, малаткамі ў кавадлы б'е. Людзі горада, людзі месца. Я люблю вас, мяшчане мае. Усё было, і веліч, і слава, магдэбургскае права. Гараджанкі в прыгожых строях сустракалі з бітвы герояў, адганяючы груганоў, плыў над вамі погляд званоў. Апетытна і ганарліва з медных кубкаў лілася піва, прыгіналі сталы прысмакі, сцёгны, рулькі, каўбасы і ракі. З'еў, крычыш! А мяшчанка за сталом русяватым варушыць брывом. І на шыйцы жылка дрыжыць. Ах, панове, як хочацца жыць! Благословенный край наш, от озеров синий, лугов раздорья и широкий степ, сынам даючи життя жончини і ніви родчий хлеб. Благословенные ты наши реки, наш белый сад, блакитные ляны, благословенные заўсёды і навеки, краіны наши верные сыны. Адвечные шляхи маёй айчыны, мячы і кнігі Белой Руси, усе грады, героі да старыцы, сядзібы, скуль выходзяць пастухі. Благословенные старые ў пушчах дрэвы і мовы родны найсвяцейшы скарб. Старой зямлі старэйшыя напевы і продкі нашы, што ў курганах спяць. Швед разбит под лясной трапіў у балота чыстая лужа. Там патанулі ў дрыгве яго гарматы, коні, людзі. А галоўны начальнік іх Левенгаўпт кінуўся. Вецер збрадзіў мост на Прапойск, а прапойскія перавознікі на вачах у шведаў панішчылі паромы на Сожы. У той самы час на левым баку Сожы у старынцы Краснаполі з'явіліся казакі. Яны не дапусцілі шведаў да пераправы, пагналі іх далей на Рудню. Тут шведы пакідалі свой вайсковы рыштунак у балота і разбегліся па лясах. Ратуючыся ад пагоні рускіх. А начальнікі шведскія кінуліся да Сожа і закапалі там, пад сасновым крыжам, кучу золата і срэбра. І давай уцякаць услед за сваім каралём. Ура! Я люблю разглядваць, як кароткім спачынам ахоты на тлумны гарадок. Натанцаваўшыся, бачуць салодкія сны панікі і дамы, што ўпрыгожвалі сабою банкет. Цяжка храпуць, ледь даплёўшыся да кватэры, захмялелыя іх кавалеры. Спрасонку ўздрыгваюць і трывожна бармычуць на мух німфы зорачнага балета. У пакутным бессонні, у сустрэчах і размовах пражытага дня людзі, якім дзень гэты нечым запаў душы. А давайте паслухаем тых людзей, якія стаяць каля возера. Гадоў сотню, мо й болей таму, на беразе гэтага возера высіліся манастырскія муры. І даўней, як цяпер, людское жыццё не далятала да гэтых берагоў. Толькі птушкі паялі тутака ў летнюю пару, ды вольны вецер гуляў на прасторы. Адзін манастырскі звон гудзеў, разліваючыся ў паветры. Далёка навокал ляцелі прыгожыя гукі, і сціхала ўсё, слухаючы яго. Птушкі раптам абрывалі сваю песню, сціхалі ў траве скакуны, слухаў шары воўк, нават вецер і той супакойваўся, хаваючыся ў кучары. Так чароўна звінеў манастырскі звон. Манахі празвалі яго певуном. Доўгі час званіў так пявун на высокай вежы сярод манастырскага двора. Доўга ратавалася ў такой цішы шмат манахаў, але неўзабаве заглянулі ў манастырскія муры трывожныя весткі. Ідуць французы! Ідуць французы! Ідуць французы! Ідуць французы! Дзе пройдуць яны? Ні-ні, не застаецца ніводнай чалавечай душы, ніводнай будыніны. Всё нішчыць іх меч і агонь. Сабраліся манахі на манастырскія муры і, памаліўшыся Богу, пачалі раіцца, што рабіць. І вось выйшаў з грамады стары манах і пачаў гаварыць. Браты, пахаваем увесь манастырскі скарб, а певуна аддадзім хвалям гэтага возера на захраненне, а самі разыдземся хто ў які бок. На гэта згадзіліся ўсе манахі. Як узышло сонца, на другі дзень ужо ўвесь манастырскі скарб быў пахаваны. Заставалася зняць певуна. І зноў зышліся манахі на двары і, памаліўшыся Богу, пачалі знімаць звон з вежы, на якой ён вісеў ужо колькі вякоў. І астатні раз з мертвых кіцей вырваўся чароўны кліч і заціх недзе далёка-далёка. Горка заплакалі манахі і панеслі звон да возера. Астатні раз пачуліся музыкі ў паветры, і певун ціха апусціўся ў ваду. Манахі, сказаўшы «Расці», разышліся ў розныя канцы свету. І цяпер кажуць, Калі прыйсці перад усходам сонца да гэтага возера, дык чутна, як звоніць з вады Пявун звон! Было гэта вельмі, вельмі даўно у маёнтку Алешкавіча. Суровы і хцівы быў пан у тыя часы. Многа слуг было ў таго пана. Жорстка распраўляўся ён са сваімі слугамі за кожную дробязь. Не любіў ён простага люду, асабліва маладога дворніка Янкі. Прыгожы быў Янка, прыгожы. Ні адна дзяўчына ў наваколлі паглядала на яго. Аднойчы Янка, як заўсёды, падмятаў двор. У той час па-надвор праходзіла маладая паненка, дачка старога пана. Убачыла яна Янку і пакахала яго. Часта яны сустракаліся, а потым вырашылі пажаніцца. Аб гэтым дазнаўся стары пан. Каб не зганьбіць свайго роду, ён вырашыў пакараць дачку і парабка нават самым суровым законам. Хлопца загадаў забіць, а на дачку сваю загадаў выкапаць яму. І на вачах людзей жывую закапаў. Прайшоў час. Шкада было пану дачкі. І на тым месцы ён паставіў высокі помнік. Ён і зараз стаіць, разбураны крыху, для вёскі ядвяз, як памяць аб верным каханні. Людзі, якія калісьці жылі на гэтай зямлі без свайго імя, пачынаюць шукаць і знаходзіць яго. Пачынаюць усведамляць сваё чалавечае я, свой шлях абуджэння чалавечай годнасці. Магчымасць быць датычным да таго, што сыдзе ў стагоддзя. Пасеяць насенне, якія ў будучыні дадуць плён яго разумення, прыгажосці і дасканаласці. З гэтага моманту і пачынаецца шлях народа. Ён шукае неўміручасць душы, шукае нешта вышэй яго ўласнага жыцця, разумеючы і адчуваючы ўсё. З гэтага моманту і пачынаецца.